Ваша высокопреподобность, я коням ауса задал. Добрый горшок. Иди. Угу. Прыміце мае самыя шчырыя спачуванні, пан Абдзіраловіч. Усё ў волі Божай, і жыццё зямное, і смерць. Царство небесное, пані Дануці. О, пану Абдзіраловичу трэба Богу дзякаваць, што сам жывым застаўся. Добра, што хоць ёсць яшчэ каму нашчадка гадаваць. Ну а што да нябожчыцы, усё, што патрэбна для адпявання, у мяне з сабой. Пачакайце, яна, здаецца, да касцёла хадзіла. Не варта турбавацца. Пан Пробаш чакае нас у капліцы, я паклікаў вас па іншым пытанні. Калісьці гэты пацір належаў царкве, якую фундавалі мае яснавельможныя продкі. А як жа ён з царквы знік? Калі унію скасавалі, святыня перахоўвалася ў маім радавым маёнтку, то павяртаю яе храму. Рэч не толькі літургічная, але і гістарычнага значэння. Гэта вельмі шляхотна, пан Абдзіраловіч. Буду молиться за спачин души пани Дануты. Я к тебе забылся. Маланкой меня кличут, пани. Маланкой. Другі день уже при малым их гнали к мамкой-кормителькой. Ешь ты, Маланка, ни про что не клопоти. Одна я прошу. Не раби неровности сярод детей, коли будешь доглядать и кормить. Слухаю, пани. И гнали, сынок мой, дорогие, одними с тобой застанусь. Пойду провожу мать нашу небожчицу по опошний шлях. Пан Осип! Пан Осип, вы ж деток поблытали? То мой Василек был, а ваши гнали. Вунь. Ходил потик по капусте, носил сон у белой хустки.
Василь! Авось ты, а ну давай. Ого, бачу, який великий став. Малайчина! Растешь! У мяне завтра конфирмация. Придешь на костел? Пройду. А что такое конфирмация? Гэта калі мяне вызнаецца вальдаросу. Мяне сам пан біскуп миропомажет. Ты неправильно хрестишься. Нам, батюшка, на законе Божьем вось так показывал. Скуль твой батюшка ведае, як правильно? Ему что, сам пан Бог рассказал? А может, твой ксёнз с Господом Богом за одним столом сидел? Мама, наш Василька помешал убить! Ты подалося ёй? Что? Ирка ще малая, манить не навчилася. От подшиванцы, от я вам зараз дам. Ну, что не поделили? Ён неправильно жагнает! Это он неправильно хрестится. А як правильно? Вось так. И гэтак правильно, Игнат. И гэтак, Василек. Отче наш, ниже есть в небе, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесах, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам днесь, и оставь нам долги наши, яко же мы оставляем должникам нашим. И не введи нас в свое искушение, но избавь нас от злого. Аминь. Цягнік неўзабаве адыдзе. Няўжо твоя сестра про мяне забылась, а? Обяцала ж прийти? Прийди, як обяцала. Пойду, маці гляну. Так само хотела проводить. Ірина! Пробачу, Налік. Чекала придатного часу, каб збігся з маєнка. Твій батько на мене увесь день вороже поглядає. Ми з батьком уже розвіталися. Не треба. Люди вокруг. Ты будешь писать мне на фронт? Я дома. Я ж тебе всю життя кудись листую. І у Вільню, і у Москву, і всіх вчиться. Тягнік зараз садите. Побудь со мною ще трошечки. Війна почекає. Хай все спиниться, хай ми побудемо двоїх. Я так стомилася ховати своє кохання. Любий. Батька, вы? Давно казали, что у тебя з гэтым мужичка амуры. Вырашыў пераканацца на ўласныя вочы. Дякую Богу, маці нябожчыца гэта не бачыць.
Даруйте, пане. Мы кахаем один одного. Кахайте? Что ты ведаешь про каханне? Ось я, колись кахав свою Дануту, яна мяне таксама, а потым... Хто ведае, можа, і як рэўныя застрэлілі мою любаю, твою маці. Хамы! Весь род наш ненавидеть. Ты думаешь, и ты потребный? Нет. И земли наши потребны. Гроши! Селяне такие ж люди, як і пани. А во что? Зараз же принескаешь, что поміж вами ничего нема и быть не может. Хай иди, куда хочешь. Ні. Девонька, колькі тобі грошей потрібно, каб ти забилася на майго Ігналіка? Як можна такое казаць, пане? Мой шлюбом вирішили побратися. Так, як вернуся з війни. Без батьковського добрословлення. Ви ніколи не розуміли мене, а після смерті маті зусім забилися в моєму битті. Заплати! Бесконцу нагадував про себе. Коли тобі потрібні були гроші, коли тебе виключили з університету за уділ у політичних гуртках, коли ти записався у військ, прапорщиком, как у солдаты не забрали. И ты кажешь, что я ніколи не был тебе батьком. Ніколи. Я гордился тобой. Твоей белой косткой и синей крови, а зараз ты не сын мне больше. А вот на похование мое можешь не приезжать. Я позбавляю тебя спадщины. Паніч! Паніч, що ви надумали? Мама! Це ж ваш батько! А тепер ми з'їм чужий назавжди. Вам треба у ногах у нього валятися і пробачення просіть! Я вже у старого пана нема серця. Забудьтеся на мою Юрку! Забудьтеся назавсьоди! Ми з Ігналіком кохаємо одно одного. Божечка, даруй! І ти! Викинь паніша себе з голови! Чуєш? Люби! Люби! Ось і розвіталися. Братка. А вось уже и пост скончился, а мяса на столе ўсё роўна няма. Хутка и хлеб скончится. Зараз уся Москва голодует. Война, попущение Господне за грехи людские. А чему мы, служки Божьи, мусим покутывать за чужие грехи? А кто з нас без греху? Может, ты, Иван Горшок, забывся, чему с Фурманом у послушники подался, то могу нагадать. Хіба ж я земельку родную покинул, Москву переехал только тому, что у святые попнулся.
Ёсць на мне грех один. Вось хотел его замолить. Ехал сюда духовный, полный веры. А якая тут может быть вера, коли кишка кишцы, кулки скажет? И хіба я только один? Вось, глядите, потир золотый, памятаете, что Восип Абдзіралович веровал, без дай потребы стоить. А кольки за его нашей монастырской братьей нагодовать можно? Крыш неправильный. Богомерзкий той крыш, еретичный. А видишь, это ж промысел Божий. Тримать такой у монастыры великий грех. Ці можеш ти гэты пацір продать з выгодай для нашей братьи? Продам, ваша высокопреподобность. Бог сметко продам. Не дай Божьим людям околеть с голоду. Ну и тебе не покрывджу. Ваша высоко... Ваша высокопреподобность. Продал я потир жиду злотику, як вы хотели. Готовились вы с ним долго. Нам за грудки брались, а я и наш дешев не пропустил. Вось. Рубель до рубля. А я? А ты молися, брат. Так я же все зробив. Еретичний потір з вигоди для всіх нас продав. Я гроші принес сумленно. Копеечка до копеечки, рубль до рубля. Вы ж обещали и мяне не покрыть. Вось молися, каб Господь даровал тебе и гэты грех. А то ты, я погляджу, ваша высокопреподобность, крутен еще больше за того жида. Арештант! Забойца! Иди туда, отколь пришел! Я пойду, а вот только ты пойдешь далее за меня. Я зараз полицию гукну! Давай, гукай. А я уж про потір на всю Россию крикну. Нехай все ведут, як ты, монастырское старовечное добро, жидам продаешь, Иуду. Не, сатана! У полицию его! Руки. Чекай. А ти сам чи не скрупок? Хто? Чи не ти там в тамтейшій церкві служком робив, а потім у фурмани подався? Я? Ага. А я скрупок. А ты не так. Ты Симонович. Слухай, а люди про тебя казали, что ты съехал далеко и про себя ничего не кажешь. Дуже псує себе кар'єру мужицький син, коли не скоро забувається про батьковську хату. Я ось забився і у люди вибився. Ех, Іване, добре, я тебе веду. Був ти ситий, а бути в гонорі з грошима. Ну, на що тобі було сваритися з этим попом? Кинь ти його десь займися чим колючи другим, що тобі підходить. Так я у него грошей попросил, на дорогу попросил, як у человека попросил. Ось, а у нас теперь у месяца бобылен, стеречь конопли подбирают. Певна
сегодня на добирке зарежу. Ну вот что, слухай сюды. В полицию мы не пойдем и протокол писать не будем. Да и архимандриту этой верхла не достановим. Руки. На вось, тебе рубли белые, здобывай себе на квиток и едь себе в свою вёску с Богом. Ведь декларуешь? Я Ну. декларую. А коли зараз не з'едешь, от завтра шукать почнем. Сам деда и служба. Ну, добре. Да иди ты уже! Ага. Иди! Вроде. Ваш люди. Ну, кудись. Ну, ай. Іван Карпович Гаршчок належаў да той даўняй і немалой чарады выхаджэнцаў з беларускай вёскі, калі беларус у белай кашулі здабываў царом сярэднюю Азію, ішоў на вечныя часы за сваю веру ў Сібір, вызваляў балканскіх браткоў з турэцкай няволі, насыпаў чыгункі па ўсяму ўсходу Еўропы. І дзе толькі, апроч хіба сваёй бацькаўшчыны не капаў у горах руду, не спушчаў ваду з гнілых балот. Господи! Господи! Ну что ж мне робить, а? Может поехать домой до брата и там набраться силу, а? Не, люди скажут, что на готовый хлеб приехал молодцуга, а приедешь домой и почнешь по лесенке по Дубраве за красою ходить, а бульбу копать, конопли выбирать я не хочу и не буду. Ой, ну ніяк нельга мне вертаться домой. І дайшоў ён да астатняй брыды, а сумленне гарэлкаю заліваў. Пропадите все пропотом. Прапаў Іван Гаршчок, трапіў самае маскоўскае басяцкае прадольне, а з яго і ў турму. Говорила мама мне, не гуляй с ворами, а то в каторгу пойдешь, скован кандалами, и дадут тебе халат желтыми тусами, и заплачешь ты тогда горькими слезами. Заплачешь ты тогда. Не подглядайте, панове. Пей, моя девочка, пей, моя милая, это плохое вино. Можете глядеть. Наши сердца, как перчатки изношенные,
много молчать, чьей-то жестокой рукой мы брошены в эту большую кровать. 3 градуса. Не отгадали, капитан. Брат, ну неужели вас не вабить пригожость? Не кликумани, а мы алентум путо. Ничто человечее мне не чужое. Ну так подыходьте ближей. Тушка тройка, про яку писав Гоголь. Все летите, нема отказу. Это морская хваля. Вы згадали, пан прапорщик. Але мы мусим идти. Чому так спішаєтесь, дівчата? Пораненых привезли. Князь? Згуляємо, панове? Скидаете? Застаюсь при своих. Капитан. Меняю всех. Ну, ускриваємося, панове. У мене стрит. У мене фуль. А у меня каре. Вам, прапорщик Абдиралович, шансує. Вам и сию ветку. Бульбочка невыбранная пропадает. Эх, война, война. Руський! Я маю горілку! Я тобі нічого не зроблю. О, хліб! Хліб! А ти звідки? Під Могилєва. А ти? З-під Львова. Пій. Ти.
Віди мене до Русі, чи розойдемось? Не, братка, иди уже лепи до своих. Що ж цей москаль наробив? Зостанеться моя жінка і діти. А кольки ж їх маєш? Діти. Що здарилося? А не веду ваш бродь. Навошта? То ж ворог. Калі Ігнат Абдзіраловіч быў на фронце, бачыў шмат трупаў, ды яшчэ в адным груду. Іншыя таварышы яго ад гэтага бачання трацілі сон, спакой, апетыт, а ён доўгім часам і гэтым разам быў толькі пабочным глядзельнікам і ціхім думаннікам. Пасля пабачанага ў Нямеччыне яму марылася, каб і ў нас былі гэткія зручныя, з прысадамі, брукаваныя дарогі, акуратныя цагляныя дамкі і іншае. Увачу стаяў вобраз дагледжанага нямецкага поля. Каля свежыя канавы акуратна складзены дрэнажныя трубы. Культура! Каб і ў нас так! Але пры гэтым яму хацелася і наш беларускі прастор захаваць, паэтычную шырыню і волю лясоў, лужкоў. Ці гэта прызвычайнасць да свайго, думаў Абдзіраловіч, а можа, дзве душы ва мне, усходняя і заходняя. Пасля ранення блізка 2 месяцы прайшло ў Маскве, ў лазарэце. У прыкрым чаканні, калі пашлюць лячыцца на Каўказ. Матка! Матка! Гляди, кого в Москве напаткал! Гость у хату. Радостю. Панишка! Игнатик! Ну, здоров! Здоров тебе, мама! Мамка вспоминала вас, что дённо, клопотила те, не забиты вы. А я не устыден не писал ніколі, але павер, маці, жыццё так выпадала, адресу вашего, я ж просто не верю. Ой, Игналик, даруйте уже, паніч, буду Игналиком гукать, як малоха. Воля ж цяпер. Так. Можете мяне нават за вуха подрать. Ходил котик по капусте, на зюсону белой хустцы. Сону семью он продавал, а Игнату дарма дал. Або
божачка, як же это я на чайник забыла, еще не поставила. Вот, думала, Василь у комитетах своих заночуя. Василька, а ты что, Марксов «Капитал» читаешь? А не гош! Большевик ён у мяне. Большевик. І Бог святы ведае, да чаго яно дойдзе. Это товарищ мой, работник по металлу. Ён таксама за бальшавякоў цягне яшчэ злей, збівае з розуму нашага мальца. Иван Карпович, Горшок. Прапорщик Абдиралович. О, это... Не зразумел, это того старого Абдираловича сын? Ну, так. Ну, добре. А ось скажите, а яких поглядов на політику уживаете вы? А? Я пакуль што яшчэ самаазначаюся на фронте. На фронте про гэта не дуже карцела. Ігнат Восипович ближэй за ўсяго падыходзіць пэўне да сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Ці мала яму, голубчику, і без таго клопату было. Зазнаў горада волі. Уже бачыў троху добра, як дзіцёнкам у дварэ жыў. От у навуку рано пайшоў. Потым з татулькам пасварыўся. Потым вайна. О, як выхварыў, збялеў. Ну, калі горада знаў, баржэй працоўнага чалавека абстоіць. Вось толькі самовызначением бавиться не выпадает. А вот скажите мне, а вот коли нам доведется с буржуями потузаться, на який бок станете вы? З ким яшчэ дужиться хочете? Ці мало народу християнского побили? Не, теточка. Доволі яны напіліся нашей крови. Шкадаваць их? Не! Сячы! Под самое колене сячы! Говорила мама мне, не гуляй с ворами, а то каторгу пойдет. Толькі пацягаўшыся па турмах, шмат чаго нового пабачыў і пачуў Іван Гаршчок. Чытаў безразборную сялякую сацыялістычную нелегальшчыну з гэткай жа стараннасцю, як некалі душеспасительны лісток. Нікомінку не прызнаюся, інагды думаў Карпавіч, але адчуваю, што абы якой партыі мог бы знаходзіцца з поўнай шчырасцю. У бальшавізме Гаршчок адчуў нешта блізкае, роднае і любае. Хлопцы з беларускай вёскі ішлі цяпер не толькі ў свет, адылі ў людзі, ксяндзы, папы і нават афіцэры пачалі выходзіць з-пад мужыцкіх стрэх. І пацягнуўся з вёскі народ куламесую хто куды, у Петербург і Маскву, у Рыгу і Адэсу, Варшаву і Тыфліс. Каму як Шэнсіла, Мікола Макасей, пехатой басанош у далёкі горад прыйшоў, по дарозе лапці стаптаў. Але пашчасціла чалавеку. Цяпер ён Мікола Мартынавіч і нажыў за вайну вялікія мільёны. Апошнія 2 гады Макасей ад пачатку весны і да астатніх дзён сезону жылі на каўказскіх курортах. Отца! Макасеев тады запрашаў да сябе афіцэраў, што лячыліся там. Не бачыў ён у тых знаёмствах нічога асаблівага, так стараўся толькі бавіць сябе і сваю дачушку, Алечку.
1000 людей за один только день на фронте поклали. Я уже боюсь газеты брать в руки. Кров'ю потихають. І грошима яны для вас подихають, Микола Мартинович. Грошима. Замест загиблых солдат пригонять новых, как их так само покласти, а на их место. А войсковыми поставками аккурат вы и займаетесь. Осуждаете, капитан? Я ж для перемоги. Только вось наши все отступают и отступают. Вымушены признать. Просто отступают. Драпают полками, дивизиями. На вот тут у Пятигорска уже полно этих бандитов и дезертиров. Россия была б славна, заможна и могутна. А тут ж мы виноваты, что идут и лезут злодеи гультаи на место, сдобытое нами. Микола Мартинович лепш про будущее подбать, и сегодня-завтра эти культаи со стрельбами сюда притягнутся. А у вас пригожая молодая дочка. Ваша правда, дочка молодая и пригожая. Только я уже не молодый, что робить? А что робить? Покуль не поздно всю маёмость продать, грошу в замежный банк и подумать, як сям'ю отсюль за мяжу выправить. Вы думаете? А? Тата! Тата, мы с князем так пригожа, так, что ты на вот не глядишь. Князь, давайте еще раз от початку. Раз, два, три. Игналик! Игналик! Даруйте, запозднился. Нядобрый. Мне можно так поздниться? Секреточку отрывали? Дякую за запрошение. Ах, это что у вас? Медаль ці, орден? Які пригожі, а за что? Призначили героем на чужой войне. Так не бывает. Орданы только сапраўдным героям дают. Вы, напевно, здійснили некий подвиг. А мы учора с князем Гальшанским ездили у горы. Якое там поветра, якія кветки. Игналь, а вы любите горные кветки? Так. Дивный гэты прапорщик Абдзеравович. Все офицеры ездят у горы, пьют вино, а гэты Игналик, тільки не один самотный. Игнатий Осипович неблагий офицер, мой подначалений. Вось тільки ніяк не могу зразумець, чаму яго, чалавека шляхотнага роду, заўсёды цягне да гэтых мужиков. Ну, няўжо з гэтым плебсам Игнатию Осиповичу сапраўды цікавей, чым з намі? З гэтай прычыны, як у нават з бацькам канфлікта. Кажуць, што ён пазбавіў яго спадчыны. Вось яно што. А таму, відаць, грошай на забавы і няма. Я так сподівалася зустрітися з вами. Сподівалася кожного дня, і дні бігли один за одним. Ми з мамою учора бачили вас 2 рази, а ви ні одного разу не вели ласки зауважити нас. Ви йшли з некими товаришами. Моя мама вельми здивилася, а мой тата вельми не любить гэтых товаришів. А князь каже, що яны хулігани. Аля, это все может быть не зусім так. А чому ви їх обороняєте? Князь каже, що яны жаловані офіцера відберуть, а ви їх бороните.
ніколі больш со мной не гаварыце пра палітыку. Чуеце? Вы задаліся мэтаю папсаваць мне настрой, хоць і не бачылі мяне некалькі дзён. Мне ж не выпадае бегаць за вами. Што могуць падумаць? Ці я виновата, што вы нейкі самотны нейкі і уважаеце ухіляцца ад паязджання з намі ў горад. Аля, вы сами не отказывали на мои листы. Ну вось. Вы ва ўсім вінаваціце толькі мяне. Я не пісаў толькі таму, што спадзявалася сустрэцца з вами. Дарэчы, князь рыхтуецца прыйсці да мяне у сваты. Аля, вы больше не кахаете меня. Послухайте, Ігналік, калі вы не жадаеце пасварыцца ў канец, дык пакіньце свой драматычны тон. Чуеце? Аля! Прапорщик! Прапорщик. Яна яшчэ зусім зялёная дзяўчынка, ветрык. Ведаеце, што надта спатворная. Курыць, едь вино. І троху чаго не пры ўсіх цалуецца з князем. Ад, капитан! И охота вам нести нет ведомо что, а? Микола Мартынович Макасей просил коротать неоткладно. Милостливый пане господару, прошу откинуть усякие думки об моей дочце. И гэтае мое жаданне зусім натуральное, при повным з майго боку неведанні аб тым, кто вы и что вы в вашем громадском стане поза войсковой службой. Маю надею, что мое жаданне вами, как офицерам, будет добро вспомнено. Князь продиктовал. Аб яго золотой торбе Алін бацька добра ведае. Ах, Аля, Аля. Не разумею. Навошта гэта ўсё было? Хтосьці вывесіў у лазарэце абвестку аб тым, што ў Пяцігорску адбудзецца першы арганізацыйны сход грамадзян беларусаў, которые долею судьбы трапілі на каўказскія мінеральныя воды. І Абдзірлой з недаўменнасцю прачытаў сярод другіх салдацкіх і афіцэрскіх подпісаў «Князь Хальшанскі». Таксама значыцца «беларус». Забавная штука. Теперь мы все товарищи! Они нас до хаты отправили! А землю дадут? Чому інтенданти все крадуть? Жонок по 2 года не бачили! Правильно, пенсии обещали! Вони решили! Сябри! Ды я такі ж громадяне белорусской национальности, як і ви! Нам усім треба любить забитую, окинутую нами родную матку Белую Русь, бо тепер уже самовизначаються. Запрошую всіх до праці єдності, каб забилися на взаємну кривду з боку нам полов, мужиков у нас! Белорусова нема классовой борьбы, не повинно быть и не будет. У всех говорится, от пана до Степана будем стоять на одном. Шильный союз с Россией и законное надание селянам земли. А все ваши просьбы будут уличены. Я иди ее просьбы, докажи, как не Громадяне, кого вы слухаете? Ваших батьков катовали безунами и меняли на заморских сушах. С вас самих высматривали кровь.
За березовую хлобастинку с панского лесу вас гноили у турма. Шляхтич обдиралонец! Праву кажем! Бачите, офицера за просто народ стоит! А теперь нам кажуть, что у нас нема змагання класу перед агульним ворогом. Але оно ёсць, оно мусить быть. И кто его не признае, то и не ведает холоду и голоду. Вы поглядите на себя и уздумайте, что было. Вы бедные, убогие, дети ваши голодные. И тысячи крыжов укопали ваши кревные по дороге, утекаючи с батьковщины! Ой, да. Не сдается буржуя. У нас тут пошли, как их удушило. Кажуть, нам уже помощь идет с Петрограда. Троцкий нас не кине. Ага, как же Бог дал, як той казав. Як мы тых буржуев дурили, а? Як дурили? Шкода только, что не зловили этого карта князя Гальшанского, а? Устравник вегетарианскую швыкнул. Чаргу пустил ему на уздогон, да и так и не потрапил. Что, как шакає? Игнат Осипович! Василька! А як вы тут опынулись? Я приехал в Москву на докторскую комиссию, но вот не веду, что деется вместе. А ты за кого воюешь, а? Да я человек хворый, я не могу воевать, мне надо с боков. Зброю добрали, вось на вот доведка есть. А пасля хотел залучить до вас, з маті. Матка дуже хвореет. А что з ёй? А зусім твоя старая здала. І веки, я певно, зусім короткі. Будь рада, что вы придете. Только и кажется, еще хоть раз на панича и гналика зернуть. Стойте! Что вы робите? А навошта шкодовать гэтую дрынь? А зим что? У лазарет? Потом допытаю. Капитан Горешко. Прапорщик Абдиралович, а то хвалите Бога, что они вас не забили. Начальник нашего отряда, князь Гальшанский, так само только что с Кавказа. Ух, воює, до речі, червоних у полон не бере. Ну, а хто передасться? Не утешиться до стенки, ну что, вооружайтесь. Я сподіваюся, ви зробите так, як підказує ваше сумління і присяга. Пане капитане, мне вельми треба залучить одну знакомую семью. Я завтра раніше вернуся. Ну, то тримайтеся ближай стенки, теплота. Смеху буде варто загинуть про неосторожність. Во, бачите? Невідомо, хто стріляє. Свой ті, чужий. Василек, любенький, что? Не забьют яны панича? За что ж яны забьют офицера? Ага. А ён? За кого ж ён руку держить? Дык так ён неяк, что не могу яго уцяміць. Як быццам за нас, і як быццам не. Бадай, что ни за нас, ни за паноў. Не может быть, как Игналик против народа пошел. Не таковский Игналик, не повинен. Ай,
Боже мой, помру во, і не побачу його. І ти, Василек, ці жив застанешся, хто ведає. Коли эта завируха скончится? Завтра ура не скончится! Завтра ура не штурм! Кинемся все раптом на белых и собьем их! Ой, боже мой! Сколько народу побьют еще! А, ох ты! Сканает твоя матка, Василек. Скоро сканает. И он... Кто? Это я, Василька, отчини! Мамка! Жив! Цел! Мой любенький! Мой золотенький! Василька, сходил бы, доведался, чи пошли шукать Карповича. О, сканает городник, сярод шуши. Добро. Ай, матушка наша найвышняя. Ведаю, смертухна близко стоит у головах. Мой ты, мой родный сынок, а Василек панский. Перемянила я вас маленьких, переклала в колысках, меркувала так, счастливейший будешь. Мой ты, сынок Игналик, а Ирка, сестра твоя родная. Браты селяне, неўзабаве выбары ва ўстаноўчы сойма значыцца,
будем голосовать за свой список, за белорусский список. Брагняк это все! Молчи! Я тебе веду, ты пьянтос с хором. Эй, пониш, все одно тебе не отдадим своих голосов. Браты белорусы, браты селяне, дядьки, тетки, вы молодейшие. Усім треба ісці курнам і укидать свои билетики за белорусский список. Ну хоть один день не працуйте же и идите, и нехай идут не только мужики, а и вы, теточки, и вы, девушки, отродим свою, нашу земельку, нашу годность, нашу мову. Мы выйдем сильными родами на вольный родный свой простор. Ай, воля вечно будет за нами, а гвалту мы дамо отпор, дамо Эй, отпор. пониш, ты леп скажи, куда дёготь поделся? Колеса не максим смазывать. Песни спевать. Иди вон на другие конец вёски. Товарищи, я где-то сам стутейший, и вот что я вам скажу. Мы долго слухали гэтага паніча, и хоть он там сказал, что належит там до неких там белорусских революционеров, быццам бы самых наских. Але, товарищи, ці сказал я нам, коли мы все разом пойдем делить панское добро. Ну, вот сказал, вот я не сказал. Потому что, видать, сам, сука, спанул. Ну, а дёготь, товарищи, а дёготь буржуя за межу весь. Ты, Калиш Карпович, панское добро делить будем? А просто чапи. Довели народ! Хлеба нема, махорки нема! Попили нашей крови! Може, подвезли мене троху? Сядайте разом, веселей будет. Да! Ну, и чему вы не довели справу до конца? А нехай гэты дзядок бальшавік выйдзе у Москву. Ось тады да галасавання яшчэ можна будзе падысці сюды, калі я ці хто з нашых паспее. Зараз тут нічога не будзе. Бо беларускаму селяніну бліжэй знаймей пытанне аб міры і зямлі, чымся аб адраджэнні Беларусі. Дзядок карыстае, самі ж чулі. И много у вас студентов так ходит? Вы от некой партии, тияк? Не, мы сами по себе. А откуда у вас такая странность? Ти ж вы не белорус, что пытаетесь? Не, ну як, ну белорус. Ты коли белорус? Дык откажите, что вы робите для адраджэння нашей няшчаснай бацькі? Вось вы который раз скажете об адраджэнні. А что менавіта гэтым словом вы хочете сказать? А вось аб гэтым лепей з беларускай літаратуры даведайцеся, чымся ад мяне. Не, аднак вы мне ўсё ж таки адкажыце, што вы робіце для нашай бацькаўшчыны, маткі Беларусі. Батьківщина, матка Беларуси.
Даруйте, паночку, але ж пакуль што моя бацькаўшчына гэта, ну як, уся Россия, не? Ах так! Ну тады мне не по дороге з ренегатом! Вы что, жартуете, паночку, сядайте разом? Які я вам чорту паночку! Я мужик белорус і посилаю до всіх чортов змаскалених панов ренегатов! До всіх чортов! Чуєте? Сдурнел ці што? Яшчэ і лаецца. Не, ну дурень. Сапраўды! А вы што? На! Что гэта за літара? А яна русская ці польская? Русская, польская. Мы, белорусы, пишем по-нашему польскими литерами, латинкою, и русскими кириллицей. А гэта что за літара? Русская я. Гэта и літара, и слово. Я, ты, ён. А як латинкою написать я? Тебе чесик жо в костеле навучили польским литерам. Нехай лепш нам Антон расскажет. Давай, давай, ходи до дошки. Худший, Ой, давай. я поведать, дядька Микола. Не он же русский. Не русский, а православный белорус. А ты, белорус, католицкого веровызнания. Ну, Антон, зраби нам з польской літери А, каб яна читалася по-нашему я. На минулым уроку я рассказываю, як писать по-нашему польскими литерами. Не згадаю. А ти ведаешь ты такую литеру? Вспомнил. Давай. Молодчина. Только писать треба тут. Давай, сядай на место. А ты что робишь? Нічого, ось, я живу нічогенько. Толка ж панов дражнить. Яго батька прихожу книжку з людьми принес собі. Як панський будинок у фруктах згорел. Дети, идите на двор. Католик, католик, наклал на столик. А русский не веду, сел по обеду. На вечную памятку об шчасной поры, прогостеванной в милых принадных крупках у нашего каханого пана Осипа Абдираловича. Крупки, надойче, ведаешь, братка, разбиты мужиками.
Маёнток твой спалили. Крупки, где я рос, где висел портрет надменной пригожуни Польки. Так что люди казали, твоя мать, пані Данута, загинула, як ти родився. А яе забили мужики, поздней доведаўся. Батька твой, однак, поспел збегчы ў Магілёў? Пашанцавала. Бібліятэка, братка, згарэла. От няхай сабе. Яны створаць сабе новую, калі ім будзе у тым патрэба. А хто яны? Людзі. Аднае з тобой косці і аднаго з тобой цела, браце Міколе. Але з думкаю не папсаваную цывілізацыяй. Вось бачите, наши дзяды мардавалі ваших, а спаганяюць унукі з унукаў. Селян подбухторываюць, акрамя чужынцаў, найгоршыя абмаскаленыя беларусы, праціўнікі всякага там яшчэ адраджэння, але сяляне без ласкі ставяцца да бальшавікоў. За дэмаркацыйнай лініі правадыры руху здолеюць стварыць беларускае войска і аручнаю сілаю абараніць бацькаўшчыну. Мікола, зрабі ласку! Не ходи за мной! А мне больш падабаецца Якуб Колас. У яго вершах чуецца той шчыры беларускі дух, які ёсць адзнакай іменно беларускай літаратуры, а не якой іншай. А мне Янка Купала, бо ў яго можна знайсці гэты дух і апрача таго лепшы, чымся ў Коласу тэхніку верша. А мне абодва разам. Толькі гутаркі у вас аб беларушчыне, аб святой справе адраджэння бацькаўшчыны. Дзядзька Мікола, а ў мяне да вас ёсць вельмі важнае пытанне, але гаварыць аб ім тут зараз не выпадае. Ну, разумеецца, не тут гаварыць аб справах, калі наўкола такая паэзія. Поэта душа супакою не знала, играл на струны, все рвались. Пошел наш поэт той адвечной дорогой, что идет аж до самого Бога, бо полами сердца палило, не грело, тым полами сердца сгорело. Я Закар, на смерть Максима Богдановича. Болить. Ах, болить свежая рана. И адкуль вы, Ірына Аўгенаўна, такі верш дасталі? Адзін з нашых вучняў прыйшоў з Менску за дэмаркацыйнай лініі і прынёс крыху літаратуры. Але галоўнае, ён прынёс пісьмо. Стары пан Восіп Абдзіраловіч чуюць сваю блізкую смерць і хочуць памірыцца з сынам, адказаўшы яму ўсё сваё багацце. Гэта ж беларускія грошы, здабытыя беларускім мазалём на беларускай зямлі. Яны могуць загінуць, калі не ўмовіць Абдзіраловіча ўзяць іх. Ну, калі ж не для сябе, дык на справу адраджэння бацькаўшчыны. Я ўжо колькі раз прасіў Ірыну. Для беларускай справы я на ўсё згодная. Але прашу не намаўляць мяне на перагаворы з Абдзіраловічам. Хай да яго едзе дзядзька Мікола. Сяброўка, вам, як стары знаёмы яго, удасца наўмовіць Абдзіраловіча даць грошы для беларускай справы. Калі ж яму падасца навіть дзікім наше ўварванне ў яго асабістыя справы, ну вы ж зможаце папрасіць, ну хоць што-небудзь на нашу, напрыклад, тэатральную секцыю. Не могу я гэтага зрабіць! Нават не прасіце!
А ці не можна дастаць перапустку до коменданта? Товарищ! А я перапустки у чрезвычайку не выдаю. Не, ну, коли хочете ботинки купить, уж не шукайте их у аптецы. Даруйте, мяне сюды послали за перапуском. Не сама ж я выдумала. У меня все документы в порядку. Товарищ! На документы мне плевать. О, квиток с номером треба. То у меня есть. Куди ви претеся рано, що чекайте? Олександра Миколаївна, ось ваш дозвол на виїзд. А зараз це хоч і хутче нерви, каб нас бачили разом. Я вас... О. Ира! Ты постолел. А я теперь наставница. Курсы скончила. Вучу не только детей и дорослых. Читать, писать, декламовать и пять по-белорусски, а вучу без белорусских подручников, бо их не можно достать за дебаркационной линии. Мы с матерью в беженстве были. Твои листы с фронту мне только как вернулась. Отдали все одразу. Сама чему не писала? Даруй, мать забронила. Сказала, прокляние я писать стану. Я ведала, что ты вернуся. Але боялась этой встречи. Давай не будем про это. Все минулось, а так? Тебе тяжко будет зразуметь. А ты тут у якой справе, а? 315, дарма чакать сяне. Прымусь толькі до 300. Калі ты не маеш ніводнага знаёмага вінціка ў гэтай новай пішучай машынцы, будзеш вечна стаяць у розных чародах. Я Василя шукала, как допомог. Але его в командировку послали. У Харченрахтовки. Мне потребен перапустку через звычайку. Навесці справки об арыштаваных аднаго, з которых ты добра ведаеш. Вучыцель свядомы беларус Мікола Канцавы, а з ім студэнт з горак. Таксама свядомы беларус Сухаве. Мікола арыштавалі за што? Боімося, што за беларускую працу вінаваціць іх у контррэвалюцыі расстрэліць. Памажы ратаваць нашых заарыштаваных. Бо крый Бог чаго. Гэта будзе такая страта. Вядома, я буду дапамагаць вызваляць Міколу і яго прыцеля. Калі б толькі ты магла ведаць, як я цаню Міколу. Ведаеш, я не такі ўжо безнадзейны беларус, я нават надоючы слоўнік беларуска-маскоўскі купіў. Правда? Ось и добро. У Суховея было письмо для тебя от батьки. Письмо, видать, так само попало через звычайку. Боюсь, как за яго не обвинуватели арыштаваных у шпігоўстве.
Ира! Даруйте, Игнат Восипович. Возможности у этой командировки, как вы ведали. Хлеб у селян реквизовали. Реквизовали. Як мужики приймають реквізицію? Як приймають? Вот так собі, як і де. Де колами, де чим. І обидва змовкли надовго. І думали про вёску кожны по-своему. І не знаходили певності. Василь думал, что коли его знову пошлють, и он попросить, каб разом з ним послали не только смелых червоноармейцев, але и добрых агитаторов. Абдиралович думал, что вёску треба просвятить. И тады его успомины, як аднойчы уцёк з хаты на сенажаці, як обедаў з касцамі под лузовым кустом, ничем не засмутится. А вот як быў я ў гэтай камандзіроўцы, дык трапіў на сход у адной дзярэўні Пятровіцкай воласці за Мсціславлем. Вот! Так женися, казаки! Ни хлеба, ни табаки! Братки, якая теперечка слобода, коли табаки нема? Есть и местечко, то там не продают. За восьмушку табаки хочут хлопнуки. Я стал сына посылать. Кажу, как табаки принес. А он, жизнь на койце и не идите. Кажется, не будьте вам старым такой роскоши, коли Ленин стоит здоровый. Был на фронте, разгультаемся. На якім хронте? У неких Кирпатых. Был. Не хоче, каб батька табаки курил. А я взял ножик, как попужать его, кажу, вынь з моей хаты куди хочешь. То правда послухав батьку, взяв шапку, вышел. Ты молодец. Авраам святый для своего сына Богу на нож колоть. И то я себе так молчал. А жонка какая? На что я занес у местечка 5 фунтов муки за 5 восьмушек табаки? А тебе якое дело? Я хозяин. И на ей по карку. А она, не имеешь права бить. Як-то я не имею права бить свои жонки. Товарищи, коли ласка, тише. Ну так, это, все уже. Все, хопить дуреть. А тебе дело решать, да? Да. Вот. Як школи відкрити, у 3 деревнях школи нема. Жинку, пекельку. І між нами, товариші, нема ні водного, светлого человека. Все мы, все вот, темные. Не слухайте его, братки! Не слухайте! Я Он только научился языком брякать! Мне нема кого в училище посылать! Не надо мне в училище, не надо мне! Товарищи, а дымя советской улады? А дымя улады! Вам не понравилось, что я хлеб на табаку меняю? Так не надо бы нам такие цари! Ничего, братки, ничего, курите! А коли не доглядите эти шибельники, так и самогонку гоните! А то через большевиков спиртзавод зачинили! О, правильно! Тебе и тебе, во, самогонку. То будет гнать самогонку, тот будет расстрелян. Так что?
Нас будут стрелять, як хлеба не хопить. Не надо бы нам это начальство, не надо бы! Пойдемте, браточки, домой! Вёска, деревня, дивная любовь, которая отзначается приказкой «Нудно у розни, тесно разом». Ох, братка, темные убоги нашей хаты, мизерное духовное житё насельников, коли мають что з'їсти, дык з'ядуть у вёсцы с брудом и пылом, обольют стол, выпацкают груди и вымаслить пальцы, быцем квач об колесную помазку. З'ядуть дар натуры, дар, як достається им просто з уроди, з землей, з шелупой. Мизерное житё и нудное житько, братка. Няма там книжек, няма мастацтва. Усе слушные пропозиции по школе, по кооперативной краме провалились старые. Село бедное. Тык молодые шлерани у свету городей цяпер поворочваліся домой гультаями, бандитами и под штандаром большевизму здекуются над усими селянами. Ось старшиня комбеда. Яшчэ даволі молодый блазнюк был засуджен в Москве за убийство. Сёлета влетку так побил граблями жонку брата, что тая помучилася колькі дзён и померла. Брата усадил у чрезвычайку быццам за контрреволюцию. Батьку лупит, чим попадя, гоняя старого на работу, а сам пьянствует и гуляет с своей бандой. Брат, покажи, как Абдзіраловіч адхіліў вочы, і он пад канец не слухаў, як мае быць, чуў. Бо гледзеўся ў Васіля, шукаючы ў ім падабенства з панам Абдзіраловічам. Падобнасці знаходзіў более, аж пужаўся невядома чаго. Думаў, што каб той стары пан падзіваваўся б цяпер на гэтага сына свайго і паслухаў яго, што было. Што было б, калі бацька даведаўся, што гэты бальшавіцкі камісар сын яго родны. У некоторых волостях селяне паўсталі. І яшчэ горай тое, што даручаюць давіць паўстанне всяким бэсціям крывасмокам, як гэтыя розныя гарэлікі. Убіўся ў ласку к нашаму Карпавічу, научыў яго п'янстваць. Яны без милосердия порастрэльвалі зусім невінаватых людзей, цёмных сялян. Я якраз прыйшоў, каб ты звёў мяне з Карпавічам. Пайшлі! Под прозвішчам Гарэліка працаваў у месце сярод бальшавікоў капітан Гарэшка, як тайны агент вялікага маскоўскага хаўрусу вызвалення Расіі. Хаўрус меў мэту адрадзіць ядзіную і недзялімую расійскую імперыю. Гарэшка, як беларуса родам, паслалі на Беларусь з вялікімі сумамі грошай і важнымі даручэннямі самага сакрэтнага характару. Між іншым, было даручана знайсці патрэбных людзей для арганізацыі сялянскага паўстання, пралезці ў чырвоную армію, заслужыць падзяку бальшавіцкіх кіраўнікоў, попасть на усмирение бунту и задавить его с незвычайной, шаленой жесткостью. Вот, братка, гореть мои давние иллюзии. Один, Василь, добрый коммунист, а другие Абдзіралович. Игнат Осипович. Я человеком так, нічого собі, але дуже довго самовизначається. Хлопці, давай до нас до стола. Дякую, дякую, ми у справі прийшли. Ну что, братки, мы с тобой добро попрацевали. Можем сегодня с хлопцами этот вечер добро пробандурить. Я теж так думаю. Вот так. Що добре пробандурить.
Ну что, Игнат Осипович, поспел со своим самовызначением, а? Бодай что визначився. Потиху, як белорус, знаходжу себе у белорусской национальной и социальной свядомости. А товарищ, як видать, самостійник яшчэ адной новой белорусской формации. Украинских то я добро ведаю, бо сам расстрелював своими руками, коли был на фронте. А я так само добро ведаю гены самостійників, навіть белорусских. Двое таких сидять у меня, очень разлучается закон революционную пропаганду. Может быть, как раз в этой справе мы и пришли просить у вас помощи и рады. Після про это. Зараз, что душа має, те ми приймаємо. Да не варто. Мы ненадолго. Не, ну ты погляди, братка, и он нас, большевиков, старается, а? Дрянное твое самовозначение. Это все панские штучки, чтоб посварить нас, пролетариев. Добро, давайте, крыху так, где я прилипу. Ты, чертов сын, ты глядишь на меня и думаешь, напився як свинтуха, я ще большевик. Не, братцы, ты что думаешь, я пью с радости, я пью с горя, сколько мы пролетариев загубили, кровь пролили. А революцию мы не уратовали. Я хочу выпить с Леной Беларусь. Я хочу выпить с Леной Белорусом. Так. Нехай живе інцидент нам. Нехай живе інтернаціонал! Нехай живе! Кричи! А то расстреляю за контрреволюцию. Ну! Живе! Молодец! Ну что, товарищ, выпьем за вашу белорусскую мову. Не за городство или нет? Ой, она, товарищ, мало оскобленная и некультурная. Ну то ты за девочек, что? За девочек. Говорила мама моя, не худичку, нога моя. Один офицерышка хотел его забить. За то, что коммунист. Зверни. Ты не переказуй ему, товарищ Горелик, ты не переказуй. Это я тебе сам казал. А он, сука, там сам был. Ну, тады про тое, где его так ладно не было. Душили мы с Карповичем мужицкий б***. И головой бьется. И так одного, 10-го, 20-го, 30-го. Два родные браты. Поповичи, а были за проводыров. Левые социалисты-революционеры. А ты бунтовался? Змагался с болтовниками. Молодец. Раздевайся. Костик, будь смелей. Может, хочешь чего, проси. Написать записку матце. Пиши. Прощай, Костик. Я пишу маме.
Дорогая матуля, не плачьте. Так треба. Костика уже повели. Стрел звалился. Это ён, а зараз я. Целую. Не прымай до сердца близко, Василек. Жыццё — это такая штука. Классовая борьба и революция. Дык няма чым хваліцца, калі забілі больш невінаватых, чымсьці вінных. Пойдзем уже. Иван Карпович, да поможите вызволить их с построга, бо я хоть присягну вам, что арештованы они по обмылцы и перед советской властью ни в чем не виноваты. Добре, добре. Коли так я выпущу. Добре. Коли ласконько, не забудьтесь. Добре. А ці не будзе нам падарожцы? Товарищ. Коли бы ведал, что тут стрену вас тут. Дык обовязково передал бы вам привитание от Александра Миколаевны и князя. Теперь вас, пани мой, не цікавить, як говорится, ваша давняя знакомая Алечка. Теперь, правда, княгиня Александра Миколаевна Гальшанская. А вы откуда ведаете? А мы не так давно з ёю бачилися. Але батько виїхав з сім'єю у Румунію. Всі виїхали. Апроч Алішки. Тому що князь таки з ёю побрався. Как говорили з ёю об вас. Она казала, что вы человек добрый и любый. Але ж мягкость ваша ёй не досподобы. Ну что, а теперь квит за квит. Рассказывайте вы, что у вас нового с тае поры. Працую на советской службе. Только я на цивильной. А вы, здається, на войсковой. Тихо! Тихо! Слухайте, я не разумею того, что это маскарад. Дайте слово офицера, что никому не скажете про это. Я не буду зараз давать вам некое слово. Ну что, дивить, чему я скульгався буду? Коли вас можно убачить на квартире? Вечером, коли вернуся со службы. То добраніч і до зустрічі. Дядька Микола, я ось все сяджу і думаю, кем был наш Франтишек Скорина? Католиком или православным? Я думаю, что наш перший интеллигент был и тем, и другим одразу. Нет, не мог он двудушным быть. Спатканне дозволили, але нядоўгае. Игнат Осипович, Пакуль что домогся только сустрэчы. Але абяцаю дапамагчы. Ірына поехала на вёску взять паперу, что комбат бере вас на свой отказ до самого суда. Руку заўсёды аб сваіх рупіцца. Мне сказали, что у вас от моего батьки есть нейкі подарунок. А его уже нямашака. Вельми есть и хотелось, и уся его и съел.
А что там смачного было, я вам потом расскажу, коли будет нагод. Да вот не переймайтесь, Ирина мне рассказала, что было у тым листе. Так что, надумались дать гроши для белорусской справы? Да не, я просто зараз я не могу дать вам некий отказ. Вы все еще ренегат? Лепш помолчи. Ось мне интересно. Вы, паны, идите супротив народа, а помеж собой по-мужицку разговариваете. А вы сами откуда будете? С-под крупок, коли ведаете. О, ведаем. Товарищ Суховей, с твоей, братка, волости человек. А я его познал. И он сердитый, з городских студентов. И ничего я не сердитый. Ты подойди ближе, а то у меня ваши прорости окуляры отобрали. Мы тебе ведаем. Что ты робишь? А что же ты стрелу чекать? Почему, дядька Микола? Воды! Назад! Не допел я яко. Збег, як димом розпустився. Ну что ты? Он сам за себе вырашил. Братка, коли бы гэтай збег, я б на тебе подумал. А так сам не ведаешь, кому дячить мусишь. Давай, иди и больше меня ни о чем не проси. Ну что ты тут? Иди сюда. Я хотела вырвать з успамінаў тую вясну. Назаўсёды зрачыся ўсякіх любошчаў і ўсёй душой аддацца працы на ніве беларускага адраджэння, быццам не мела ані того кохання, ані тих успамінаў, быццам забылася на цябе. Люба Ігналік, але чаму ж цяпер, помимо волі, плывуць ужо ўспамінам той вясне, так хочацца бясконцу ляжаць пад яблынькай у гамаку і паціху хутацца заплюшчанымі вачмі. Самой себе соромно задумки гэты. То ж здрада святой справе. Ці можна шкадаваць сілы, маладосці, прыгажосці для адраджэння бацькаўшчыны. Сябровка! Вас, дядька Микола, отпусти! За демаркаційною лінією тікаю. Ігнат Осипович допомог! Сябровка думала, що прокладуся допоможе гэтага ренегата. Яшчэ паглядзім, як дапаможа сябру канцаву. Ён казаў мне... Ён казаў, што яго дзве душы, і сяброўка бароніць яго дарма. Гэта не дзве душы, гэта расхрыстанасць, разлезласць, беккацеласць. Нешта для мяне хіткае, слізкае. Гэтыя вырадкі губяць бацькаўшчыну і грозныя ворагі чужынцы. Бывайце здоровья, сяброўка. Не закидайте нашей белорусской справы. Не пропускайте! Не выходите из руху! Не, браточку! Не закину!
Працую. Працую бясконцу. А дзе ж радость жыцця? Была только раз. Только с тобой. И тогда весна была ўсцяж свята. Радостным, сонечным светом. А теперь, ці ж так уже не будзе асабістага шчасця. А годы лятуць, лятуць. Ужо няма таго вясёлага, радаснага смеху ў дзявоцкіх вачах. Няма той маладзенькай, дзявочай свежасці. Сердце стискается от засмучения. Я кохаю тебя. Принеси ты, Кирцы, поясок, а иди, Котя, ты на рынок. Принеси ты, Кирцы, разынок, а иди, Котя, на торжок. Принеси ты пирожок. Сидела коточка на кухне, я его чашки попухли. Чего ж ты, коточка, плачешь? Типички ты те естки хочешь. Ни питьки, ни естки не хочу. По своей жалобе плачу. Сам кухар печенку всю злезал. На мяне коточку сказал: хочуть мои лапки отбить. Чим же теперь я буду ходить? Загадковую смерть Кульгавага говорить весь город. Что вы от меня хочете? Чубрапашек, как вы послухали капитана русской армии. Сядайте. Меня был загад вывести с большевизии одного старенького архиерея, але не под счастьем. Его укинули в чрезвычайку. А я ж был властью, заслужил ее зебрами черной густой крови. Одночью он запросил меня поглядеть на приемное видовище. Завел у темный склеп, и он здекался за архиерея. Згадывая ему про некий продаденный в Москве потир, примушал плевать на крыше, коли той отмовился, застрелил. А сегодня я отдячил Кульгавому за его приемное видовище.
Братка Горелик, а ты это... А что ты надумал, а? Зараз я перекажу тобі історію одного мічного, яка трапилася з їм у червоному славу Кронштадті. Одну товарищ проститутку, мою знайому, щоб вони матроси запросили на себе на баню с горбатых. На подлозе лежал молоденький Мишма, прибитый руками и ногами к подлозе. На его голых грудях горел грудок тресок и стоял саганок с водой, как зваривший попить горбатых. И это Мишма был мой родный брат. Ваш сябра Микола Концовый за чрезвычайку больше не лечится. Хутка яго перавядуць у бывший арестный дом, а там увогуле выпустить на волю. Это вы для меня постарались. И не важно. Бывайте здоровы, прапорщик Абдзиралович. Вы починаете белоруситься, а я, признаться, допомагаю князю Гальшанскому, який працює з белорусами там, за демаркаційну лінію в Менську. Я дякую вам, прапорщик. Щиро дякую за те, що уважливо вислухали. Мне як на душі полегчало быццам бы чистенькой водицей умывся. Бывайте, капитан. Яшчэ перад смерцю кульгавы самакоць прызнаўся, што гэта ён вашу маці, пані Дануту, застрэліў. Глубоко поважанная Ирина Ауеновна, поважанная, коханая, любая моя сестричка Иронька. Не можно, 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 не... Василька. Пишите нечто. Так, лист. Ну, пишите, пишите. Я бунтовать не буду. Ну что-то я потом допишу. Зараз нам треба йти на поховання товариша Горшка. Василий, что с тобой? Чего ты такие невеселые? Няма причины быть веселым, коли усюды одна фальшь.
45 хвилин 10 лютого 1938 года мяне у ліку 40 іншых асуджаных тройкай да расстрэлу вывезли з турмы. Прысуд выканалі праз 15 хвілін. Сярод страчаных настаўнік, вартаўнік, загадчык крамы, рахункавод, астатнія сяляне. Трупы закопали на адпаведнай глыбіні. Вось так моя аповесць «Дзве душы» засталася незавершенай.